У рамках прэс-тура по Беларусі Полацк наведали больш за 30 прадстаўнікоў расійскіх рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі. Для гасцей арганізавалі шырокую культурна-пазнавальную праграму. У ходзе экскурсіі журналісты наведалі музей беларускага кнігадрукавання, Сафійскі сабор, Спаса-Еўфрасініўскі манастыр. Афіцыйную сустрэчу працягваў актыўны дыялог. Расійскіх журналістаў цікавіла, з якімі рэгіёнамі найбольш цесна супрацоўнічае Полацкі раён. У старшыні Полацкага райвыканкама прадстаўнікі сродкаў масавай інфармацыі спыталі пра перспектывы супрацоўніцтва і абмеркавалі пытанні беларуска-расійскай інтэграцыі. Мы представлены, это вся Россия почти. От Калининграда до Красноярского края. Поэтому, конечно, будем рассказывать, как у вас хорошо, как вкусно кормят, как хорошо встречают. С какими российскими регионами Полоцк наиболее тесно взаимодействует? Мы активно сотрудничаем, прежде всего, с соседями. Это Смоленская область и Псковская область. Во всех отношениях. Не только в средствах массовой информации, журналистами, но это и экономические взаимоотношения, и очень тесные взаимоотношения, связанные на ветеранском уровне. Это наши ветеранские организации заключили договора с этими регионами. Московская область, Казань, тоже по ветеранской линии, имеют соглашения, обмениваются делегациями, обмениваются опытом. Насычаным стаў візіт расійскіх журналістаў і ў Полацкі дзяржаўны універсітэт. Для ўдзельнікаў прэс-тура тут правялі аглядную экскурсію па будынках былога езуіцкага калегіума. Прадстаўнікі СМІ задавалі пытанні, якія тычыліся аспектаў вучобы, размеркавання выпускнікоў, запатрабаванасці асобных спецыяльнасцяў, поспехаў і дасягненняў студэнтаў.